Выбирать сукенку на выпускны баль Дар'я Рачко пачала яшчэ ў 10 класе. Хадзіла па салонах, шукала і ў інтэрнэт-магазинах. Першапачаткова, кажа, хацелася менавіта чырвоны нарад, бо гэты колер яркі і падкрэслівае жаноцкасць. Хаця потым выбар паў усё ж на белую сукенку. Аднак купляць яе не прыйшлося. Такіх урачыстасцяў на выпускным бале, як у мінулыя гады, сёлета, на жаль, не будзе. Долго его искала, думала, что придется его шить, и в итоге нашла его на сайте свадебного салона. В принципе, там большинство выпускников так и выбирают эти платья. Мы на самом деле очень ждали выпускной, но ничего страшного, мы уже приняли эту ситуацию и, по сути, относимся очень даже неплохо. Зараз у планах Дашы здаць добрыя экзамены і цэнтралізаванае тэсціраванне, а яшчэ стаць тэлежурналістам. Быць нашай калегай выпускніца марыць даўно. Ды і такая практыка ў дзяўчыны ўжо ёсць. Спрабавала сябе ў ролі вядучай праграмы «Дзіцячы час», які выходзіць штоднёва на канале «Беларусь-4 Брест» у 20:10. Привет, ребята! А вы любите рисовать? Я так и знала. Тогда сегодня предлагаю нарисовать машинку. Сёлета Даша і шэраг іншых выпускнікоў Брэста не атрымаюць ва ўрачыстай абстаноўцы нібы кніжная соль свае пунцовыя ветразі. У дарослае жыццё пакуль яшчэ 11-класнікі уступяць ціха і без размаху. Выпускные вечера пройдут 10-11 июня в учреждениях образования с соблюдением мер дистанционного социального дистанцирования и с учетом всех рекомендаций, которые дают нам санитарно-эпидемиологические службы. Выпускные экзамены прилетять хутка, и у руках пынецца аттестат сталости. Уроки, бантики, косички, школьные свавольствы застанутся назаўсёды у мінулым, легким и бестурботным. Ганна Буйкевич, Людмила Салдзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».